Трэцяя кніга цароў, раздзел 12. І пашоў Робаам у Сіхем, бо там сабраўся ўвесь Ізраіль паставіць яго царом. І пачуўшы гэтую вестку, Робаам, сын Набата, калі яшчэ быў уцекачом ад цара Саламона ў Егіпце, вярнуўся з Егіпта. І паслалі паклікаць яго. Дык прыйшоў Робаам і ўся супольнасць Ізраіля, і прамовілі яны да Робаама, кажучы: «Бацька твой наклаў на нас ярмо найцяжэйшае, а ты цяпер зменшы крыху вельмі жорсткую ўладу бацькі твайго і найцяжэйшае ярмо яго, якое наклаў ён на нас, і мы будзем служыць табе». Ён сказаў ім: «Ідзіце і праз 3 дні вярніцеся да мяне». І калі народ адышоў, цар Робаам раіўся са старэйшынамі, якія знаходзіліся пры Саламоне, бацьку яго, калі ён яшчэ жыў, і сказаў ён: «Што вы параіце мне адказаць гэтаму народу?» Яны сказалі яму: «Калі сёння паслухаеш гэты народ і будзеш служыць яму, і споўніш іх просьбу, і будзеш гаварыць да іх словы спагадныя, будуць яны табе паслугачамі ва ўсе дні». Але ён адкінуў раду старэйшых, якую яны яму далі, і раіўся з маладымі, што гадаваліся разам з ім, якія былі ў яго дарадчыкамі. І сказаў ім: «Што вы параіце мне адказаць народу гэтаму, які сказаў мне: зрабі лягчэйшым ярмо, якое наклаў на нас бацька твой?» І маладыя, якія разам з ім гадаваліся, сказалі яму: «Так скажы гэтаму народу, які казаў табе, кажучы: бацька твой уцяжыў ярмо нашае, а ты зрабі нам палёгку. Ты скажы ім так: найменшы палец мой грубейшы за сцёгны бацькі майго. Дык вось бацька мой наклаў на вас цяжкае ярмо, а я яшчэ дадам да вашага ярма. Бацька мой караў вас бізунамі, а я буду караць вас скарпіёнамі». Такім чынам, 3-го дня прыйшоў Робаам і ўвесь народ да Робаама, які ім сказаў цар: «Верніцеся да мяне праз 3 дні». І адказаў цар народу жорстка, бо не пайшоў ён з парадаю старэйшых, якую яны яму давалі. І сказаў ім паводле рады маладых, кажучы: «Бацька мой уцяжарыў ваша ярмо, а я яшчэ дадам да ярма вашага. Бацька мой караў вас бізунамі, а я буду вас караць скарпіёнамі». І не паслухаў цар народа, бо так быў настроены Господам, каб споўніліся словы яго, якое Господ сказаў праз Ахію, сілу Робааму, сыну Набата. Такім чынам, увесь Ізраіль, бачачы, што цар не хоча іх слухаць, у адказ сказаў яму: «Якая нам частка ў Давіда? Або якая спадчына ў сыне Ясея? Ізраілю, разыходзьцеся ў палаткі свае. Цяпер, Давід, глядзі на дом свой». І разышоўся Ізраіль па палатках сваіх. І Робаам цараваў над тымі сынамі Ізраіля, якія жылі ў гарадах Юдэі. Паслаў цар Робаам Аданірама, які быў наглядчыкам за данінаю, і ўвесь Ізраіль укаменаваў яго, і ён памёр. А цар Робаам паспешна сеў у калясніцу і ўцёк у Іерусалім. І адышоў Ізраіль ад роду Давіда аж да цяперашняга дня. Здарылася ж, калі пачуў увесь Ізраіль, што вярнуўся Робаам, то паслалі па яго і паклікалі яго, і склікаўшы сход, і паставілі яго царом над усім Ізраілем, і пры доме Давіда не засталося нікога, апрача аднаго пакалення Юды. І вярнуўся Робаам у Іерусалім, і сабраў увесь дом Юды і пакалення Беньяміна 180 000 адборных ваяроў, каб пачаць вайну з Ізраілем і вярнуць царства Робааму, сыну Саламона. Асталася, што прамовіў Господ да Сямеі, чалавека Божага, гэтыя словы: «Скажы Робааму, сыну Саламона, цару Юды, і ўсяму дому Юды і Беньяміна, і рэшце народу, кажучы: гэта кажа Господ: не выходзьце і не ваюйце супраць братоў вашых, сыноў Ізраіля. Хай кожны вяртаецца ў дом свой, бо ад мяне гэта сталася». Яны паслухаліся слова Господава і вярнуліся назад, як загадаў ім Господ.
І пабудаваў Эрабам Сіхэм на гары Эфраім, і абжыўся там, а потым выйшаў атуль і пабудаваў Пенуэль. І сказаў Эрабам у сэрцы сваім: цяпер царства можа вярнуцца дадому Давіда. Калі народ гэты будзе хадзіць, ускладаць ахвяры ў святыні Господа ў Іерусаліме, то захоча таксама сэрца народа гэтага вярнуцца да гаспадара свайго Рабаама, цара Юды. Яны заб'юць мяне і вернуцца да Рабаама, цара Юды. Таму, прыдумаўшы рашэнне, цар зрабіў 2 залатых цяльцоў і сказаў народу: не хадзіце болей у Іерусалім. Вось багі твае, Ізраілю, якія вывелі цябе з зямлі егіпецкай. І паставіў аднаго ў Бетэлі і другога падараваў у Дані. І гэта прывяло да граху, бо народ стаў хадзіць да аднаго з іх аж у Дан. І паставіў ён свяцілішчы на ўзгорках і зрабіў святарамі ліхіх людзей, якія не былі левітамі. І устанавіў ён свята ў 8-м месяцы, у 15-й дзень месяца, падобны да таго свята, якое святкавалася ў Юдзе. І сам узыходзіў на ахвярнік, зрабіў ён так у Бетэлі, ускладаючы крывавую ахвяру цяльцам, якія сам зрабіў, і паставіў ён у Бетэлі святароў для ўзгоркаў, якія пабудаваў. І ўзышоў ён у ахвярнік, які зрабіў у Бетэлі у 15-й дзень 8-га месяца, які ў сэрцы сваім прыдумаў, і устанавіў свята для сыноў Ізраіля, і ўзышоў на ахвярнік, каб скласці каджэнне.